Беларускі народны сход пройдзе сёлета 24-25 красавіка. У ім возьмуць удзел 1162 дэлегаты. Запрасілі таксама гасцей, кіраўнікоў міждзяржаўных аб'яднанняў і амбасадараў іншых краінаў у Беларусі. Пра гэта паведаміў Лукашенка. Прэм'ер-міністру Роману Галоўчынка у той сваю чаргу распавёў Лукашэнку дэталі, як будзе праходзіць гэты ўсебеларускі народны сход. Сёлета ўсебеларускі народны сход упершыню пройдзе ў новым статусе, замацаваным папраўкамі ў Канстытуцыю 2022 года. У першы дзень абяруць са складу дэлегатаў старшыню сходу, ягоных намеснікаў, чальцоў камісіяў і гэтак далей. Дэлегаты разгледзяць сярод іншага новую канцэпцыю нацыянальнай бяспекі і вайсковую дактрыну Беларусі. УНС атрымаў шырокія паўнамоцтвы прызначаць святочныя і памятныя дні, прымаць кадравыя пастановы і гэтак далей. Таму, магчыма, на парадку дня будуць яшчэ нейкія змены, адзначыў прэм'ер Галоўчынка. Згодна з Канстытуцыяй, рашэнні ўсебеларускага народнага сходу ёсць абавязковымі для выканання і нават могуць адмяняць прававыя акты ды іншыя рашэнні дзяржаўных органаў, калі тыя супярэчаць інтарэсам нацыянальнай бяспекі. Хаця ў назве ёсць слова «народны», народ не бярэ ўдзелу ў фармаванні УНС нават намінальна. 412 дэлегатаў трапілі на сход паводле пасады. Гэта лукашэнкаўскія чыноўнікі і прадстаўнікі номенклатуры. Яшчэ 750 чалавек вылучаныя праз мясцовыя саветы або праз 5 арганізацыяў: партыю «Белая Русь», БРСМ, Федэрацыю прафсаюзаў, Беларускі саюз жанчын і Беларускае грамадскае аб'яднанне ветэранаў. Першапачаткова меркавалася, што УНС паслужыць для транзіту ўлады, як ганаровая пенсія Лукашэнкі. Але цяпер асноўны закон Беларусі дазваляе сумяшчаць пасады прэзідэнта і старшыні ўсебеларускага народнага сходу. У нашай студыі з'явіўся Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік і вядоўца праграмы «Двубой» на Белсаце. Віталь, вітаю. Добрый вечер. Адметна, што сёння Лукашенко, калі размаўляў з прэм'ерам Романам Галоўчынкам, ён падкрэсліў, што вельмі важна, каб дэлегатаў гэтага ўсебеларускага народнага сходу забяспечылі добрым харчаваннем і пражываннем. Нібыта, што гэта ледь не самае галоўнае. Ці значыць гэта, што ў прынцыпе гэта і ёсць галоўнае, што трэба ведаць пра ўсебеларускі народны сход? Ну, ведаете, можно, конечно, как бы иронизовать. Иронии, стёбу, да, но все-таки можно паспрабаваць трошки прааналізаваць аналітычныя наступствы, палітычныя, скажем, вынікі гэтага збору гэтага беларускага народнага сходу. Тут ёсць некалькі, ну не тое, што інтрыгаў, але некалькі момантаў, на якія варта звярнуць увагу. Хто войдзе ў гэты прэзідыум беларускага народнага сходу, які, ну, можна ўжо параўноўваць, напэўна, з нейкім савецкім палітбюро, адносна так, паколькі, ну, ён будзе все-таки даволі такі важны орган і асабліва важны для моманту, калі Лукашенко все-таки так ці иначе кудысьці сыдзе. Вось. То, кто будет делегатами, это, напэўна, не так важно. Тут ясно, что наберуць нерушимый блок беспартыйных вось, і прадстаўнікоў партыі «Белая Русь». І все гэта сапраўды будзе такая масоўка, але каго, напрыклад, назначыць ну, віце, скажем, старшынём гэтага ўсебеларускага народнага схода, відавочна уже для ўсіх, што, напэўна, сам Лукашенко зойме гэтую пасаду, хаця яшчэ некаторыя сумняваліся. Вось хто будзе его намеснікам і хто будзе в гэтым палітбюро, вось гэта, ну, даволі важныя рэчы, за якімі, магчыма, палітолагам варта сачыць. Да нашага эфіру таксама далучаецца Валер Карбалевіч, палітычны аглядальнік радыё «Свабода». Спадар Валер, вітаю вас. Ці вы пагадзіліся са спадаром Віталём у тым ліку, што важна, хто патрапіць у гэты прэзідыум, ці, на вашу думку, увогуле гэта не мае ніякага значэння? Пакуль Лукашенко знаходзіцца пры ўладзе, то вялікага значэння не мае. Гэта можа мець пэўнае значэнне пры выпадку, калі Лукашенко раптам знікне, і тады узнікне пытанне, як можна будзе ажыццяўляць транзіт, хто будзе пераемнікам, якім чынам будзе мяняцца палітычны рэжым, трансфармавацца сістэма і так далей. Таму вось толькі ў гэтым выпадку. Пакуль Лукашенко некуды не сыходзіць, то, ў прынцыпе, вялікай розніцы па пытанню таго, хто ўводзіў гэты прэзідыум ўсебеларускага народнага сходу, няма. Таму што, ну, скажем так, гэта не палітбюро
скажем, эпохи Брежнева. Это будет политбюро эпохи Сталина, где есть один лидер, и остальные как бы его обслуговывают. Ну, вот эта модель, я думаю, будет и подчас выборов кіроўнага органа Всебеларускага народного сходу. Да рэчы, згодна з абноўленай канстытуцыяй, калі раптам Лукашенко знікне, то месца выконваючага абавязкі кіраўніка дзяржавы будзе выконваць Наталья Качанова, старшыня Савету Рэспублікі, то тады якую функцыю мусіць выконваць гэты ўсебеларускі народны сход, Віталій? А гэта дастаткова загадкавая сістэма, паколькі вось сам Всебеларускі народны сход з тымі яго новымі паўнамоцтвамі, даволі вялікімі, ён, безумоўна, ўплывае на разбалансіроўку сістэмы выпадку нейкага сыходу Лукашэнкі, смерці альбо немагчымасці выконваць свае абавязкі. І памятаеце, Лукашенко там некалькі час таму прыняў такі указ, што паводле яго гвалтоўнай смерці тады пераходзіць улада ў рукі Рады бяспекі. Вось. Уже другі варыянт. Тут новый гэты трэці орган, Всебеларускі народны сход, который, гледзячы ад таго, хто там будзе, выпадку той самы, які мы абмяркоўваем, сыходу Лукашэнкі з жыцця ці з пасады, ён скажа, а мы самыя галоўныя. У нас в Конституцыі вот столькі паўнамоцтваў. А хто такая Качанова, этот Совет Рэспублікі нічога не вырашае, дэкаратыўны орган. Так што вось Лукашенко як бы пачаў гаварыць, што вот гэты Всебеларускі сход набывае большыя паўнамоцтвы менавіта з ідэяй, думаючы пра нейкі транзіт улады. Але разам з тым сам вырашыў, што транзіту пакуль не будзе, што ён будзе, відаць, заставацца і там, і прэзідэнтам, і кіраўніком Всебеларускага сходу, в адрозненне ад таго, што некаторыя палітолагі, там ці Анатоль Котаў, ці Чалы, часам кажуць, што Лукашенко не будзе вылучацца в 25-м. Ну, я іх разумею, это можа быць для таго, каб неяк з'явілася напружанне, каб людзі пачалі это абмяркоўваць, каб сам Лукашенко задумваўся. Но але я лічу, што гэта ўжо на сёння дастаткова. Ну, калі нічога не здарыцца са здароўем, то гэта найбольш верагодны варыянт, што ён будзе вылучацца і там, і туды, і туды. Спадар Валер, ці вы таксама думаеце пра тое, што Лукашенко адшоліць, уласна, гэта ўсебеларускі народны сход, і адначасова з тым, не прымаючы вось гэтага варыянту казахстанскага пра перадачу ўлады, таксама пойдзе на выбары ў 25-м годзе? Я думаю, так. Разумееце, у чым як бы парадокс этой ситуации? Всебеларускі народны сход быў прыдуманы як інструмент транзіту ўлады. То бок на выпадак, калі Лукашенко сыходзіць ці адразу, ці паступова, і вось Всебеларускі народны сход павінен быў бы кантралировать, скажем, будучага прэзідэнта, прозвішча якога будзе не Лукашенко, бо Лукашенко паабяцаў Пуціну сысці пасля 20-го году. І таму вось прынята была новая канстытуцыя, і ў гэтай канстытуцыі закладзен быў Всебеларускі народны сход, на якім перацягваліся паўнамоцтвы прэзідэнта, парламента. Но праз пэўны час Лукашенко прыняў рашэнне нікуды не сыходзіць. Ён нікуды не сыходзіць, ён застаецца прэзідэнтам, а паўнамоцтвы ўжо падзеленыя. І што ў такім выпадку застаецца? Ну, застаецца занимаць две пасады адначасова, каб тыя самыя паўнамоцтвы яго засталіся. Сапраўды, калі Лукашенко не сыходзіць, то Всебеларускі народны сход нікому не патрэбны. Это 5-е кола у вазніцы беларускай дзяржаўнасці. Ну, а тым не менш, вось такі парадаксальная сітуацыя з'явілася, і Лукашенко вымушаны з гэтай сітуацыі неяк жыць, і вось нічога лепшага не прыдумаў, як займаць адначасова две пасады, як калісьці Брежнев. Віталій, ось мы казалі пра тое, што, уласна, гэтай канстытуцыі, абноўленай у 2022 годзе, Лукашенко фактычна надзяліў усебеларускі народны сход функцыяй зняцця з пасады прэзідэнта чалавека, які можа парушыць гэтую ж самую канстытуцыю. Тады ён, напэўна, меў на ўвазе нейкага іншага прэзідэнта, які мог бы парушыць гэтую канстытуцыю. Відаць так, але я хочу сказаць важную рэч, што, можа быць, трэба неяк засяродзіцца на тым,
і падкрэсліць, што ў гэтых 1200 амаль чалавек Беларускага народнага схода там вельмі мала будзе фанатычных прыхільнікаў Лукашэнкі. Там канфармісты, звычайныя там чыноўнікі, скажем, сярод тых, хто там гатовы будзе за яго класціся там жыватом, класці жыццё, это можа быць некаторыя сілавікі, якія запляміліся, якія разумеюць, што у новай Беларусі ім акрамя турмы нічога не свеціць. Большасць людзей звычайныя там номенклатуршчыкі, звычайныя чыноўнікі, якія задавальненнем, як паказаў, напрыклад, там 90-91 год, задавальненнем будуць служыць новай уладзе, калі это спатрэбіцца. То бок, калі зараз выбіраюць там вельмі асцярожна, ахайна, абачліва выбіраюць членаў гэтага Всебеларускага народнага схода паводле прынцыпу лаяльнасці, то вся гэта лаяльнасць нейкі момант X, калі пачнуцца пертурбацыі ў сувязі з нейкім адыходам Лукашэнкі ці ў сувязі з нейкімі там замежна-палітычнымі падзеямі, як параза Расіі, калі пачнецца там нейкія падзеі ў Беларусі, то вся іх нелаяльнасць знікне за некалькі дзён. Яны прагаласуюць за ўсё, што заўгодна. Так што ў гэтым сэнсе, ну як Верховны Савет Беларусі прагаласаваў за бел-чырвона-белы сцяг, за забарону камуністычнай партыі, в этот Верховный Совет в 91 году, в яким было от початку 84% коммунистов. Так что, колькі б там не было зараз 85-99% лукашистов, яны в певний момент проголосують так, як ім буде вигідно, а не користуючися ніякими там темами лояльності, адданості Лукашенку. Вялікія паўнамоцтвы Усебеларускага народнага сходу толькі на паперы, насамрэч гэта будзе імітацыя дэмакратыі, мяркуе каардынатарам нашай візіі Вадзім Мажэйка. Ён падкрэсліў, што гэты орган не здольны выконваць рэальную прадстаўнічую функцыю. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы. ОНС ствараюцца маніпулюючы не толькі дэмакратычнымі працэдурамі, але таксама падмяняе сабой вось гэтая ўключаная ў яго быццам бы грамадзянская супольнасць. Фактычна падмяняецца тэрмін грамадзянская супольнасць замест прадстаўнікоў сапраўды арганізацый, якія сфарміраваліся на нізавым узроўні, якія мясцовыя актывісты, якім штосьці гарыць, якіх падтрымліваюць людзі. Замест гэтага у ОНС уключаныя праўладныя арганізацыі, якія імітуюць грамадзянскую супольнасць. Это тое, што называецца гонга, то бок дзяржаўныя і недзяржаўныя арганізацыі. Гэта суцэльная імітацыя, тое, чым займаюцца аўтарытарныя рэжымы. Спадар Валер, на ваш погляд, вось, улічваючы, што ажно 1000, амаль 200 чалавек будзе у складзе гэтага Усебеларускага народнага сходу, вы раней калісьці казалі, ну як можа 1200 чалавек кіраваць дзяржавай і 2 дні нешта там прымаць, абмяркоўваць? Ці можа быць там узнікнуць нейкі хаця б працэс імітацыі, нейкай дыскусіі альбо нейкага супярэчання тым дзяржаўным пастулатам, установам, якія, уласна, спускаюцца зверху на гэты Усебеларускі народны сход? Ну, зноў жа мы кажам пра розныя сітуацыі. Пакуль Лукашенко знаходзіцца пры ўладзе, ніякіх дыскусій, ніякіх супярэчнасцей, ніякіх фракцый у Всебеларускім народным сходзе быць не можа проста па вызначэнню. Ён будзе аднадушна галасаваць за любыя самыя абсурдныя прапановы, з якімі выступіць Лукашенко. А калі вось Лукашенко сыдзе, тады рэжым, безумоўна, пачне трансфармавацца, будуць трансфармавацца ўсе, будуць мяняць сваю пазіцыю ўсе, і кіраўнікі ўрада, і кіраўнікі парламента, і дэлегаты Всебеларускага народнага сходу. Пачнецца натуральны рэжым эвалюцыі гэтай сістэмы, бо такая сістэма доўга існаваць не можа. Яна існуе толькі дзякуючы таго, што ёсць стрыжань. Гэты стрыжань мае прозвішча, імя па бацьку. Як гэты стрыжань вынімаецца, палітычны рэжым начне трансфармавацца. У гэты рэжым нельга, скажем, пасадзіць замест Лукашенка некага другого. Лукашенко стварыў сістэму, 30 гадоў ствараў гэтую сістэму па образу і падобію, як кажуць, пад сябе, кроіў, як партны. І ніхто іншы проста так взяць і сесці ў гэтае крэсла і кіраваць як раней не зможа. Таму сістэма пачне трансфармавацца, рэжым пачне трансфармавацца, але толькі пры ўмове, калі Лукашенко сыдзе. Таму вось пры цяперашнім статус-кво нічога новага у палітычны рэжым, у палітычную сістэму, з'яўлення гэтага
всебеларускага народнага сходу не прынясе. Уласна, гэта такое, калісьці Анатолий Лябедзька сказаў, на паседжанне, дзе будуць проста жарыць шашлыкі, адная група людзей, і вось, каб іншая група людзей, то бок усе астатнія беларусы проста пачулі запах гэтага шашлыка. Віталій, як вы думаеце, уласна, як будуць беларусы ўспрымаць гэты орган? Ну, думаю, пераважна негатыўна, з іроніяй. Нават, скажем, прыхільнікі Лукашэнкі наўрад ці знойдуць там для сябе што-небудзь прывабнае. Нават прыхільнікі Лукашэнкі многія не любяць, так сказаць, уладу в цэлым, як сістэму, як номенклатуру, і все гэтых, ну, на іх думку, гультаёў, дармаедаў, якія там сабраліся, і для чаго? Каб гаварыць нейкія славаспевы Лукашэнка. Ну, там будуць абмяркоўвацца, ясна, што нейкія праграмы, ці яны прымуць нейкія дакументы істотныя, но это можно было принять все указом президента, не збираючи, так сказать, 1200 человек для этого. Поэтому, ну, безумовно, от вельми резкого непринятия до критики, до здеков, иронии, до з'явления новых мемов, это вот все, что пронесе народной господарцы и политическому процессу вот гэты з'езд белорусского схода. Які ўжо адбудзецца 24-25 красавіка. Будзем сачыць за тым, што будзе там адбывацца. Гаспадарству дзякуе. Віталій Цыганкоў, аўтар і вядоўца праграмы «Двубой» на Белсаце, таксама палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч на відэасувязі. Дзякуй вялікі.